Мінулае лета пакінула глыбокія раны на целе чачэрскага лясгаса. Звыш 800 гектараў сталі ахвярай ураганных вятроў. Але леснікі не спачываюць. Яшчэ нядаўна гэты ўзлесак па суседству з рапсавым полем служыў часовым складам. Але па даручэнні прэзідэнта драўнінны беспарадак павінен быў знікнуць да 1 верасня. І калі побач з палямі больш спакойна, то ў глыбіні лясоў работа кіпіць. Тут яшчэ адзін са складоў чачэрскага лясгаса – сэрца лесанарыхтоўкі. Менавіта адсюль драўніна адпраўляецца на перапрацоўку. Далейшы шлях драўніны – цэх перапрацоўкі. Працуюць 2 зменамі па 16 чалавек. Кожны дзень з-пад умелых рук майстроў выходзіць не менш за 100 кубаметраў драўніны. Сярод гэтага патоку немалая частка ветравальнай, той, што прынесла з сабой стыхія. Лясная галіна сёння працуе як гадзіннік. Гэтага патрабуюць новыя выклікі, якія ўзнікаюць з кожным днём. Пасля леташняга ўрагану карнявая сістэма дрэў знаходзіцца ў падарваным стане. І нават невялікі ветрык для такіх раслін становіцца прыгаворам. Работы актыўнымі тэмпамі прадаўжаюцца, і менавіта такая бесперабойная праца дае леснікам упэўненасць, што з усімі задачамі яны справяцца.